Вітаю цябе ў новым цудоўным падарожжы па роднай Беларусі. Сёння мы пазнаёмімся з унікальнымі на тэрыторыі нашай краіны земнаводнымі трытонамі. У затоптанай частцы леса ці лугу раз-пораз можна ўбачыць трытона звычайнага. Гладкая земнаводная з выцягнутым целам. Спінка ў трытона светла-карычневая ці бурая, з раскіданымі на ёй цёмнымі плямкамі. Большую частку часу трытоны знаходзяцца ў вадзе, дзе палююць на водных смаўжоў ды насякомых. З канца восені і да канца сакавіка трытоны сыходзяць на зімоўку на сушу, збіваючыся ў невялікія зграйкі, хаваюцца ў норках пад кіпамі лісця. Акрамя трытона звычайнага, на тэрыторыі Беларусі існуе яшчэ адзін, больш рэдкі від трытонаў – трытон грабеньчаты. Мяркую, ты ведаеш, адкуль у яго такая назва. Так, на спіне ў самца грабеньчатага трытона знаходзіцца даўгі грэбень, які дадае трытону прыгажосці і дапамагае прыманьваць самак, у якіх гэты грэбень адсутнічае. Каб спадабацца самачцы, самцы трытонаў пачынаюць танчыць, абдымаючы яе ззаду і кружачыся з ёй у вадзе. Вось і падышла да канца наша чарговая вандроўка, але цябе чакае наступнае, дзівоснае падарожжа.